Штогод Дзяржаўны камітэт судовых экспертыз праводзіць спаборніцтвы сярод сваіх супрацоўнікаў. На гэты раз судэксперты сабраліся, каб згуляць у настольны тэніс. Ён апошні ў спартакіядзе. Акрамя тэніса ў ёй стральба, валейбол, футбол і іншыя. Усяго 7 відаў спорту. Чемпионат Государственного комитета судебных экспертиз Республики Беларусь по настольному теннису проводится в рамках популяризации спорта как такового в Республике Беларусь, привлечение сотрудников и работников на Государственного комитета судебных экспертиз к здоровому образу жизни. Ну и, конечно, знакомство людей, сотрудников, работников различных областей, совместного времяпрепровождения. Рыгор Ільяноў займаўся настольным тэнісам са школьнай лавы. Да кандыдата ў майстры спорту не хапіла зусім трошкі. Абставіны вымусілі пайсці ў вучылішча, але спорт не пакінуў. Цяпер Рыгор лепшы гулец не толькі гэтага турніру. 56-гадовы спортсмен уваходзіць у 100 лепшых гульцоў па настольным тэнісе Беларусі. Врач посоветовал, начал повышаться давление. Если вы были спортсменом, начните играть. Вот лет 10 назад я начал играть, все восстановилось. Пришел в форму и сейчас довольно-таки играю на таком нормальном, поддерживающем себя до своего возраста уровне. А вось Сергей Садоўскі займаецца многімі відамі спорту. Настольны тэніс для яго звычайная разминка. У чэмпіянаце удзельнічае з першага дня яго існавання, таму і супернікі ўсе знаёмыя. Сегодняшний соперник, на самом деле, он уже мне знаком, я его уже неоднократно выиграл, поэтому, наверное, так и расслабился. Чему почти и поплатился, как бы получилась такая, вы сами видели, довольно напряженная борьба, много ошибок, но в итоге мне все-таки получилось собраться и выиграть. У мінулым годзе брэсцкая каманда заняла 5-е месца ў чэмпіянаце. Сёлета, прызнаюцца спартсмены, разлічваюць як мінімум на 3-е. Тацяна Ігнатавец, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».